Кульмінація нашого сьогоднішнього матчу. Час для таварыскага матчу стандартны. 3 перыяды по 15 хвілін. У старце першай 15 хвілінкі каманды абмяняліся 2 хуткімі галамі. Аднак гамяльчане вырваліся наперад і скончылі першы перыяд пры ліку 2-1. Ужо ў другім гульнявым адрэзку гаспадары павялічылі перавагу. Каманда Старадуба закінула 4 шайбы, але гэта не дапамагло атрымаць перамогу. Выніковы лік матчу 13-5 на карысць Гомеля. Наши ребята едут в Брянск, играют, выступают. Как видите, сегодня гостями у нас были со Стародуба ребята, которые непосредственно немножко, правда, расстроились, но проявили характер и доказывают, что все-таки хоккей – это мужская игра. Хорошая очень традиция приезжать, культивировать такой популярный вид спорта, как хоккей. И для этого в нашем Гомельском регионе делается все возможное, чтобы ребята выбирали этот вид спорта. Спартыўнае супрацоўніцтва беларускага і расійскага рэгіёнаў актыўна развіваецца. Толькі за 2025 было праведзена 50 турніраў па розных відах спорту – хакеі, адзінаборствах, гімнастыцы і іншых.